мост Акасі. Даўжыня 1991 метр. І да мінулага года ён быў найдаўжэйшым сярод мастов такога тыпу. Але сёння размова пойдзе не пра мост, а пра тое, куды мы едзем па мосце. Всіх вітаю, мяне зовут Ваня, а едзем мы сёння на остраў Аваді. За спіною той самы мост, справа горы, злева мора, ці заліў, праліў, карацей, салёная вада. Ідэальнае месца, каб расказаць пра востраў Аваді, чым ён такі асаблівы. Па-першае, ёсць легенда, што гэта першы японскі остраў. Насамрэч такіх легенд вельмі шмат, у кожнага вострава свая, але пра Аваді такая адна з самых знакамітых. Па-другое, гэта даволі такое важнае месца у лагістычным плане. Бо остраў Аваді, праз яго праходзіць дарога, якая аб'ядноўвае островы Хонсю і Сікоку. Па памеры гэта прыкладна 1,5 Мінска, але прыкладна палову складаюць горы. І па-трэцяе, Аваді гэта турыстычны востраў. Тут шмат забаўляльных тэматычных паркаў, усялякіх прыродных паркаў, кемпінгаў, рэстаранаў, гатэляў і гэтак далей. Але ёсць і недахопы. Напрыклад, няшмат пляжаў і зусім няма чыгункі тут. Для замежных турыстаў гэта незручна. Крыху я вам расказаў, давайте пачнем агляд вострава. А пачнем мы з кветак. На острове шмат паркаў з кветкамі, там батанічных садоў. Ёсць платныя, ёсць бясплатныя. Вось гэты нацыянальны ўрадавы парк. Чаму ўрадавы не ведалі? Платны. Я зусім у кветках не разбіраюся. Для мяне ёсць прыгожыя і так сабе. Шпацыруем. Ёшыкі падабаецца. А ёй падабаецца, значыць, і мне падабаецца. Снег летом написано, но пакуль няма, а само дрэва выглядае як нейкая аблезлая кожа. Глядзіце, якія пальмы прыгожыя. Дзяўчыны? Мне жонка показывае прыгожых дзяўчын. Давайте паглядзім. Калі дазваляе, чаму не? Толькі так здалёка. Зараз паглядзім.
Ви спитаєте, а де діти? А діти побачили пляцовку дитячу, і все, одразу стало не до кветок.階段で行っていいですか。Ну, пляцовка классная. Але улічваючи, що яна платная, ми ж все-таки заплатили за уваход, так і нічого особливого. Не, добрая пляцовка, великая, ось дети бегают, прыгают, скачут. Я все хочу Юрку зловить, и он туды-сюды, не поспеваю за ним. Планували сьогодні навідати місто так 5-6, но думаю, на дитячій пляцовці і спинився. Не серйозно, думали, ну 30 хвилин побігають, стомяться і все. Пойдемо далі. Тут уже 4 години чекаємо. Ну такий ось батьківський льос, нічого. Яшка, ти як? Все нормально? Нормально. Нормально. Отцы. Яшка, давай 3 секунды позитиву, давай. Ну и нечто такое. Эгей! Нормально? Нормально. На острові Аваді шмат тематичних парків. Самий знакомитий, самий популярний, мабуть, парк аніме, який зроблений поводле аніме Наруто-Баруто. Там є і квести, шмат персонажів, шмат спасилок. І фанатам, мабуть, там буде вельми цікаво. А ми ніколи Наруто не глядели. Ми там просто нічого не зрозуміємо. Є так само місце, там щось таке, арт-покої у стилі Hello Kitty. Так само, ми не аматори такого. Цікаво, що у Білорусі, ну і в інших країнах, Hello Kitty – це бренд такий дитячий. А в Японії тут фанатіють від його такі 30-40-годові жанчини, які косять під дівчинок. Там опранаються у рожове, розмовляють високим голосом, ну ось таке. Тому то місце так само не для нас. Тому ми приїхали у парк Онокоро. Я поки не ведаю, що це таке, але кажуть, що це підходить і дорослим, і дітям. Діти такі криху вялые, спали в машине, зараз будут живые, все нормально. Идем глядеть. Не, ты же повинна спужаться. Еще один. Ну что это такое? Йошика, ведаешь? Ну, думки у тебя правильные. А назву ведаешь? Ну, зроблено вельми пригожо, до речі. Назву не ведаешь? Акрополь. Ну, ось, ні, ну я б сказав, просто ти перше сказала, ти ж махав, ну я б, мабуть, так само сказав би. Ну, Індо. І, ну, хто не ведає, де вона знаходиться? Звісно, Індія. Не, ну круто, модельки крутые. Тадж Махал. Не, ну город я не ведаю, ну, а где он? Агур? Не, такого не ведаю.
あ、見て。ママたち行ったで。Ешка показывает. Ты, Ешика, то мне лучше не показывать. Не, Ешика кажется, что, о, гляди, мы там были. なんだあれして。すごい鳩まで描かれてるで。どこ？ほら。ね。あれ知らんわ。Ну, короче, эта частка парка мне вельмі падабаецца. Круто. Я люблю вандраваць, при том, что амаль гэтага не раблю. Ну, хотя бы так. Юлька, めっちゃ早かった。Дивно. Я сьогодні такий бодрий. Звичайно, я ось у дитячих парках виглядаю так, як гэты мужик. Ёсць на востраве Авадзі і культурная каштоўнасць. Руіны замка ў горадзе Сумота. Аднавілі толькі одну вежу, але яна даволі прыгожая, цікавая. Ну і некалькі сцен. Адсюль класны выгляд на горад, на горы. На море не вельмі, але ўсё роўна класныя краявіды. Мы ўжо трэці раз на востраве і трэці раз наведваем замак. Вось такое падарожжа атрымалася. Так? Кажуць, хутчэй давай сканчвай, бо ўжо дождж пачынаецца. Добра, будзем хутка сканчваць. Калі вам спадабалася гэтае відэо, ставьте вялікі палец вверх, пішыце каменты, подписывайтеся і біце ў звон. Ну і калі хочаце падтрымаць фінансава, спасылкі ўнізе. Ну а пакуль... Пакуль. Пакуль.